Так, вітаю, сябры, я сябе пачынаю бачыць. Напішыце вы, калі ласка, ці бачыце мяне. Як з гукам. І мы будзем пачынаць. Так. Угу. Так, усё, я сябе чую, таму мы не будзем занадта расцягваць, а ўжо перайдзем да анонсу, што сёння мы будзем абмяркоўваць. Значыцца, пачнем сёння з, як заўсёды, з навінаў, якія вы маглі прапусціць. Кожная навіна будзе уганараваная маім каментарам. Вось, пасля чаго разгледзім сітуацыю ў Іране абавязкова, таму што там зараз ізноў абвастрэнне, і паглядзім, у які бок гэта ўсё будзе развівацца. Ну і галоўная тэма стрыма, вядома, гэта нядаўная заява Лукашэнкі аб тым, што ён хоча напрывозіць у Беларусь узбекаў, каб яны тут працавалі замест беларусаў, таму што узбекі працавітыя, у Беларусі іх любяць і гэтак далей. Згадаем гэта ў кантэксце таго, што не так даўно ён хацеў і пакістанцаў у Беларусь прывезці. Ось, і пагаванім, чаму гэта адбудзецца ці не адбудзецца, адкуль у Лукашэнкі такое жаданне і наколькі рэальна ўвогуле сюды масавы пераезд узбекаў ці пакістанцаў. Ну і, канешне, па ходу справы я буду адказваць на вашыя пытанні. Пішыце іх у чацік і не забудзьцеся падзяліцца, калі ласка, гэтым стрымам сваімі сябрамі, знаёмымі. Кіньце ў чацік, калі вы ў нейкім чаціку, скіньце ў прыват, але калі ў Беларусі, то рабіце гэта, рабіце абавязкова, толькі вельмі асцярожна. Таму што ехаць вам на суткі за мой стрым абсалютна не абавязкова. Ну што, бачу, ўсё файна з гукам, з відэа, цудоўна. Я рады, што палепшылася пакрысе мая карціначка, якраз як ад мяне патрабавалі некаторыя. Вось, такім чынам пачынаем. Пачнем, у нас уже стала такой каля традыцыі, гэта агляд навінак, калі так можна выразіцца, апошніх падзеяў, пашырэнняў і ноу-хау гібрыднай вайны. Вось у ноч на 4 ліпеня літоўскія замежнікі пасадзілі адразу 4 кантрабандныя дроны з Беларусі. Вось яны зараз на экране. Значыцца, гэта першы выпадак у Літве, калі столькі дронаў атрымалася прымусова пасадзіць адначасова ў адным месцы. Вось. І здарэнне адбылося прыкладна за 1 кіламетр ад беларуска-літоўскай мяжы. Памежнікі пачулі ў цемры характэрны гук некалькіх лятальных апаратаў, а тэхнічныя сродкі назірання адначасова зафіксавалі паветраныя аб'екты. Ну, тады супрацоўнікі пагранічнай службы выкарысталі сваё антыдронавае абсталяванне, і ўсе 4 квадракоптэры адзін за адным упалі на зямлю. Зладзілі пашуковую аперацыю, і у лесе памежнікі знайшлі гэтыя самыя апараты. Іх даглядзелі, і высветлілася, што кантрабандысты спрабавалі пераправіць у Літву 5000 пачакаў сігарэт з беларускімі акцызнымі меркамі. Ну, агульны кошт партыі ацэньваецца ў 27,5 тысячаў еўра. Што тут важна для нас? Мы разумеем, вядома, што гэтыя кантрабандысты не самі па сабе дзейнічалі. Вядома, ўсё, што звязана з мяжою, гэта ўсё кантралюецца КДБ. Так павялося яшчэ з савецкіх часоў, што памежная служба, хоць яна фармальна належыць да ўзброеных сілаў, яна заўсёды курыравалася КДБ, таму што все замежныя муткі, гэта ўсё была іхняя юрысдыкцыя. Ну і, адпаведна, гэтаксама ж, як і з паветранымі шарамі з гэтай кантрабандай, гэтыя дроны, я ніколі ў жыцці не паверу, што нейкія кантрабандысты проста так взялі самі сабе і вырашылі перапраўляць гэтыя цыгарэты. Канешне, гэта ўсё было, калі не скіравана, то як мінімум узгоднена з камітэтам дзяржбяспекі беларускай. Гэта таксама ёсць форма гібрыднай агрэсіі. І навошта гэта робіцца? Па-першае, КДБшнікі, як частка, скажем так, агульна расійскай вось гэтай вайскова-палітычнай машыны, яны ацэньваюць хуткасць рэакцыі літоўскіх памежнікаў, вывучаюць месцазнаходжанне іхніх сілаў супрацьдзеяння, іхніх груп рэагавання, вывучаюць, якія сілы ў іх у наяўнасці для рэагавання на такія інцыдэнты, якія ёсць сродкі перахопу. В общем, гэта раздзёргіванне такое, раздзёргіванне варожай абароны для таго, каб высветліць на будучыню уязвімыя, уражвальныя кропкі
Так робіцца па вайсковай навуцы, і з гэтай мэтай туды і адпраўляюцца гэтыя дроны. Але гэта ж як бы фармальна не вайсковыя дзеянні, заўсёды можна сказаць, ну нейкія там кантрабандысты прысылаюць гэтыя дроны, а-та-та, вельмі плоха, мы з імі змагаемся. Вось яшчэ ў тэму гібриднай агрэсіі, перадача белсатаўская вот так, ейныя журналісты выпусцілі расследаванне. Згодна з ім вербоўшчыкі, якія праз Telegram шукаюць выканаўцаў дыверсіі ва ўкраіне, сталі зараз прапаноўваць свае заданні ўжо ў краінах еўразвязу. Як высветлілі журналісты, пад відам лёгкага заробку за падпал вайсковай машыны НАТО ў Літве абяцаюць $1500. Нават склалі яны вось такі вось прайс-ліст, зараз я вам пакажу. Вось ён. І $3000 вербоўшчыкі гатовыя заплаціць за атаку на украінскі аб'ект у Польшчы і столькі ж за падпал офіса украінскай арганізацыі ў Латвіі. Дарэчы, спасылкі на гэты сюжэт, аўдыо і ў тэкставым фармаце, відэа і ў тэкставым фармаце вы паглядзіце у апісанні, каму цікава, это варта таго, каб пачытаць, паглядзець. Ну і насамрэч такія дыверсіі у еўразвязе Расія ладзіць ужо даўно. І тут, відаць, у матэрыяле гаворка не аб тым, што яны пачалі іх там ладзіць, а тым, што задзейнічалі для гэта яшчэ адну сетку, якая раней працавала толькі па ўкраіне. І адна і тая ж схема выкарыстоўваецца пры вербоўцы для ажыццяўлення гэткіх дзеянняў. Пачынаецца все звычайна з дробязяў, то бок трэба зрабіць нейкае фота дзяржаўных установаў ці вайсковых аб'ектаў, напісаць нешта на сценах, наляпіць какую-небудзь налепку. Заданне вар'юецца в залежнасці ад рэгіёна, ад краіны, вядома, то бок у Польшчы гэта будзе абавязкова антыукраінская прапаганда, то бок напісаць што-небудзь супраць там бандеры, там альбо спярдалі ва ўкраіну на сцяне, так. Калі Літва, то это будзе Вільня наша, надпіс на сцяне, правильно, каб рассварыць беларусаў, якія жывуць у Літве з мясцовымі, так, прывіць вось эту фантом літвінізма, які тут раскручваецца актыўная часткай даўбанутых нацыяналістаў з аднаго боку і прарасійскімі проксі з іншага. Калі у астатніх краінах ЕС это звычайна будзе антымігранцкая прапаганда, таму што там здараюцца сапраўдныя трэнні, цёркі паміж мясцовымі імігрантамі, і ў інтарэсах Расіі гэта ўсё раздзьмуваць, узмацняць, ампліфікаваць, каб найменей было адзінства ў заходніх грамадствах і найболей палярызацыі і узаемнай ненавісці. Ну, мы аб гэтым яшчэ будзем гаварыць. Гэта важная тэма і будзем паўтараць аб гэтым раз за разам. Вось мэтай стаіць, канешне, раскол мэтай всех гэтых акцый, генеральна такой максімальнай мэтай. Канешне, Расія разумее, што яна не можа захапіць увесь еўразвяз, правильно, увесь еўрапейскі кантынент. Немажліва гэта ні тэхналагічна, ні па рэсурсах, але мажліва зрабіць яго слабым, кантраляваным, кіраваным, пасеяць палярызацыю, усугубіць палярызацыю, якая ўжо існуе ў заходніх грамадствах, усугубіць взаемную ненавісць, падарваць дэмакратычныя інстытуты, якія не могуць існаваць без даверу. То бок, каб дэмакратыя працавала, трэба, каб грамадзяне давяралі адзін аднаму і давяралі сваім элітам. Як толькі яны перастаюць ім давяраць, зніжаецца гэты ўзровень даверу, дэмакратыя адразу ў крызісе становіцца. То бок адбываецца уздым папулістаў, адбываецца эрозія ўсіх дэмакратычных прававых інстытутаў, ужо меней пачынае дзейнічаць права, закон, больш пачынае дзейнічаць папулізм, гарлапанства, сілавыя вырашэнні пытанняў. І вось вельмі важна для Расіі пасеяць вось гэтыя зярняткі ва краінах Еўропы, каб это ўсё прарастала, каб ўсё крызіс там паглыбляўся, розныя групы насельніцтва па прынцыпах ідэнтычнасці пачыналі ненавідзець адзін аднаго, чорных, белых, мусульмане, хрысціяны, наадварот. Вось, Расія вельмі ў гэта істотна ўкладаецца, і вось па спасылках у апісанні вы пабачыце гэтае расследаванне, яшчэ адзін доказ гэтага. Ну а зараз да беларускіх навінаў. Гляну, што там у чаціку. Так, Грыша Шарапаў, Херкуле Пойро і Роз кракадзіламі, віншую вас. Дзякуй, што далучыліся. 14 чалавек нас глядзіць.
Гарналыжны комплекс Лагойск, які ўлады нашыя доўга пазіцыянавалі як беларускую Швейцарыю, імкліва таннее. Кошт на яго знізілі амаль на 9,3 мільёна рублёў. Увогуле комплекс гэты цалкам спыніў працу 31 сакавіка гэтага года праз адсутнасць фінансавання. І яго выставілі на аукцыён, паставілі кошт 23 мільёны рублёў, але за такі кошт яго ніхто не хацеў купляць. І знізілі ў выніку ацэнку на 40%, амаль удвая. То бок, гэта такі не той, каб суперважны выпадак, але ён вельмі сімптаматычны. Перша, падумайце, у меня заўсёды, калі я бачу гэты там Сіліч, Лагойск, да, у мяне такое пытанне, это якім трэба быць геніем у двукосці эканомікі, так? Каб у разгар глобальнага пацеплення у паўночным паўшар'і, вось в нашых шыротах, дзе на поўдні Беларусі ўжо бахчовыя вырашчваюць і шакала ўбачаць, разумееце, да таго дайшлі ўжо змены клімата і флоры і фауны. Дадумацца ў раёне Лагойска рабіць гарналыжны курорт, калі ўжо у Швейцарыі, понимаете, ледавікі растаюць, там ужо они не ведаюць, куды свае курорты як бы падзяваць, а там, прабачце, горы ўсё ж такі. Это, конечно, трэба быць, як той казаў, 7 пядзей во лбу. І нават так маглі б купіць тэарэтычна замежныя інвестары, правильно? Все роўна, гэта тэрыторыя, гэта якая-ніякая інфраструктура. Замежныя інвестары гэта не купляюць. Чаму? Таму што ніхто не хоча інвеставаць зараз у Беларусь, таму што Лукашенко зрабіў яе краінай ізгоем. І любы чалавек внутры Беларусі, які тэарэтычна мог бы купіць, то бок наша нацыянальная буржуазія, яны засцерагаюцца гэта рабіць, то што все, хто мае больш за 1 мільён долараў, гэта людзі, якія працуюць з КДБ. А калі яны яшчэ не працуюць, то запрацуюць, як толькі да іх прыйдуць, разумееце? То бок няма правовой дзяржавы, няма свабоднага рынка, таму дурняў няма скупляць такога шталту актывы. Яшчэ адна вельмі цікавая навіна пра кансервацыю трубаправода транзитного дружба. Нет, это не то. Вот. У Беларусі уведзеныя змены ў заканадаўства, згодна з якімі для магістральнага нафтаправода дружба не будзе усталёўвацца канчатковы тэрмін кансервацыі, а таксама пашыраныя аснаванні і тэрміны кансервацыі, адмененыя камісіі по кансервацыі. То бок раней для того, каб трэба было цэлую камісію збіраць урадавую для того, каб здзейсніць эту кансервацыю трубаправодаў, зараз гэта не трэба. Што это значыць? Што хаваецца за гэтай сухой бюрократычнай мовай? Працэс кансервацыі магістральнага трубаправода зараз стаў значна прасцейшым і патэнцыйна бестэрміновым. Аб чым это гаворыць? Кансервацыя трубаправода ў нашым выпадку можа адбыцца толькі калі па ім з той ці іншай прычыны перастануць пампаваць нафту. То бок гэта можна разглядаць канкрэтна як прызнак таго, што дзяржава рыхтуецца, што з боку РФ праз нас перастануць гнаць нафту увогуле і рыхтуе загадзя правовую базу пад бестэрміновую кансервацыю трубаправода дружба. Пакуль проста возьмем сабе гэта на заметку, запомнім і будзем сачыць далей за развіццём падзеяў. Ну і проста цудоўная навіна з Украіны, хто не паспеў яшчэ прачытаць раптам, навіна свежая, што яны пачалі актыўна выпіліваць танкеры ў Чорным моры. Я не ведаю, чаму іх называюць ценевым флотам чамусь. На украінскіх рэсурсах, па-моему, это не ценевы флот, гэта проста звычайны флот РФ, на якім яны спрабуюць весці нафту і нафтапрадукты ў Крым ізаляваны. У ноч на сёння было ўражана 28 суднаў беспілотнікаў, а ўсяго за апошнія 6 дзён 76 расійскіх суднаў былі ўражаныя ў Чорным моры. Маштаб, конечно, каласальны. Так, у чаціку новага няма. Людзей крыху прыйшло. Вітаю ўсіх, хто далучыўся. Калі ласка, не забудзьцеся лайк паставіць падкасту прама зараз. Вось пакуль глядзіце, гэта дапаможа пабачыць нас іншым людзям. 4 ліпеня, это мы ўжо да Ірана перайшлі, прайшоў першы дзень пахавальнай цырымоніі ліквідаванага лідара Ісламскай рэспублікі Аяталы Хаменеі. Ператварылі яго іранскія ўлады ў шматдзённае суперпампезнае мерапрыемства. Рэжым мабілізаваў усіх супрацоўнікаў дзяржаўных органаў, арміі, квір, усіх прымусілі прысутнічаць на гэтым пахаванні. Распараджэнне аб абавязковым удзеле ў пахаванні
усіх супрацоўнікаў былі адпраўленыя ў дзяржаўныя прадпрыемствы, у бальніцы, школы, універсітэты. У выпадку непрысутнасці прадугледжваліся штрафныя санкцыі. Ну, сябры беларусы, дэжавю такое лёгенькае, да, прысутнічае. У выніку такіх экстраардынарных мераў на пахаванне Хаменеі прыйшло блізу 200 000 чалавек. Хаця рэжым абяцаў 6 мільёнаў прысутных. Паглядзім кадры адтуль. Вось так. Карацей, я думаю, что для краіны 93 мільёны насельніцтва сабраць 200 000 прымусовымі мерамі, конечно, цалкам рэальная мэта. Просто адзначым для себя, што ўсе аўтарытарныя рэжымы яны ў чымсьці падобныя. То бок калі вы не падманвайцеся, таму што вот некаторыя калялевацкія СМІ амерыканскія, яны любяць заходнюю увогуле, яны любяць пісаць: «О, смотрите, какая у Хаменеі падтрымка ўнутры краіны». Што це ёлуп не так недалёкія, яны не жылі ў аўтарытарных краінах. Вот я зараз пра журналістаў, я реально, рыхтуючыся да стрыма, бачу некалькі такіх рэпартажаў, где яны казалі: «О, смотрите, какая падтрымка, выйшлі людзі пахаваць Хаменеі, они так яго любяць, так за яго перажываюць». Ну, конечно, там блізу 1 мільёна толькі сілавікоў, чыё жыццё наўпрост залежыць ад выжывальнасці гэтага іранскага рэжыма. Канешне, пэўная колькасць прыйдёт. Ну, а як наконт астатніх 93 мільёнаў? Няўжо вы не разумееце, што людзей зганяюць туды прымусова, прымушаюць там знаходзіцца. Былі нават паведамленні, што на падобныя мерапрыемствы, вот траўрныя, зганялі родных палітвязняў, якія сядзяць у турмах, пад пагрозай, што калі вы не пойдзеце, мы пакараем смерцю вашага сваяка, які зараз у турмах знаходзіцца. А вот эти вот заходнія журналісты глядзяць і думаюць: блин, ну да, можа і не трэба было іх бомбіць, бачыце, як тут весь народ этого Хаменеі падтрымлівае, можа не такой уже і кепскі насамрэч. Вот это страшно, конечно, глядзець вось гэтую аблуду лютую ад людзей, которые пражылі ўсё сваё жыццё ў дэмакратыях і не разумеюць, што это такое, калі цябе катуюць і забіваюць просто за словы, потому что ты напісаў штосьці не тое, что ты на вуліцу выйшаў. Ім это не зразумець, і поэтому они жывуць крыху ў іншай рэальнасці і гэтую сваю рэальнасць цягнуць у свае артыкулы і свае сюжэты, якія яны здымаюць. Ну, далей, што ў нас у Іране, пойдзем па храналогіі. Нанеслі ЗША чарговы удар, абгрунтавалі тым, што парушана было перамір'е, і Іран рэгулярна атакаваў судны, якія праходзяць праз Армузскі праліў, што сапраўды мала места, толькі ўжо гэты іх удар быў мацнейшы, чым папярэдні. Вы памятаеце па стрымах папярэдніх, што таксама яны перыядычна бахалі ракетамі па прыбярэжнай інфраструктуры. На гэты раз под удар потрапілі іранскія сістэмы супрацьпаветранай абароны, зенітныя ракеты, берагавыя радары, сістэмы назірання, пускавыя установкі супрацькарабельных ракет і беспілотнікаў, аб'екты партовай інфраструктуры, а яшчэ будынак сілаў авіякасмічных сілаў у Чагадаку, база авіякасмічных сілаў у вёсцы Банягез і адзін аб'ект у раёне авіябазы Бушэр. Прадстаўнік амерыканскіх уладаў у каментары да CNN падкрэсліў, што гэтыя дзеянні Пентагона не з'яўляюцца проста прапарцыйным адказам, гэта свядомае ўжо пакаранне за сістэматычнае парушэнне перамір'я і сказалі, што мы, маўляў, працягнем такую палітыку. Ну і паралельна з ваеннымі дзеяннямі узмацніўся таксама эканамічны ціск. Міністэрства фінансаў ЗША адмяніла санкцыйнае выключэнне, якое яно давала Ірану там на 60 дзён, па-мойму. Вось. А 9 ліпеня выказаўся Трамп у сваім духу. Вот не вельмі люблю яго цытаваць, але тут працытую. Ён сказаў, што перамір'е з Тэхеранам скончанае, бо Тэхеран не выконвае сваіх абавязкаў. Хто б мог падумаць, правда? Як это так, они не выконваюць сваіх абавязкаў? Заўсёды ж выконвалі, правда? На саміце НАТО Трамп адказаў на пытанне журналістаў, ці працягнецца рэжым спынення агню з Іранам. Ну і далей цытую. Гэта вельмі цікавае пытанне. Мне здаецца, што ён скончыўся. Маецца на ўвазе рэжым спынення агню. Я больш не хачу мець з імі справы.
З майго пункту гледжання ўсё скончана. Я пагавару з нашымі перамоўнікамі. Яны хочуць весці перамовы. З майго пункту гледжання гэта проста марнаванне часу, мець з імі справу. Мы не дазволім вар'ятам-іранцам атрымаць ядерную зброю. Іран спрабаваў забіць мяне і знішчыў тысячы ўласных грамадзян. Не думаю, што яны самі разумеюць, што робяць. Мы патрацілі на іх зашмат часу, і нам давядзецца зрабіць там тое, што неабходна. Ну вось апошняе мне больш за ўсё спадабалася. Гэтыя вар'яты ў Іране, яны нейкія хворыя на галаву, яны злыя, я іх ненавіджу. Іх ніхто не любіць, яны неудачнікі. Інакш яны даўно заключылі б з намі пагаднення. Мы ўжо ліквідавалі іх першае кіраўніцтва, а затым і другое. Гэта злыя і хворыя людзі. Іх трэба знішчаць пад корань, як ракавую пухліну. Ура, Дональд Фрэдавіч, урэшце ты гэта зразумеў, што трэба рабіць з рэжымам аятолаў, квіраўцамі і ўсей гэтай навалачу. Усяго толькі спатрэбілася паўгады з пачатку пратэстаў, так, вось недавно спомнілася, як яны пачалі масава выпіліваць сваё ўласнае насельніцтва прямо на вуліцах горада, не саромеючыся нікога і нічога, каб Дональд Фрэдавіч гэта зразумеў. Ну, лепей позна, чым ніколі, але для мяне гэта зноў жа нагода паглядзець і ацаніць розніцу ў менталітэтах вось гэты іранскага рэжыму, так, аятолаў гэтых і Дональда Трампа. Хто б там на яго не казаў, што не гнаў на Трампа, што ён там такі фашыст, шмашыст, яшчэ там нехта. Насамрэч, що ж такі розніца ў менталітэтах каласальна. Так, ён камерсант, ён бачыць свет як сукупнасць здзелак, як просто все адносіны між людзьмі гэта такая вялікая сетка транзакцый. І ты мне, я табе. І вось і калі я табе, а ты мне не, у яго когнітыўны дысананс. Как это так? Мы з імі дамовіліся, а яны не робяць. І з Пуціным было тое самае, заўважце. Пуцін ему едзе по ушах. А ты такой, да, мы договорились. Он говорит, так он нормальный, очень уважаемый человек. А потом до яго пачынае дахадзіць, што ён ему сказаў адно, а робіць зусім іншае. І гэта, ну, бачна, што Трамп прям реально гэтаму здзіўляецца. Што як гэта можна дамовіцца, падпісаць все дамовы, паставіць все штампы, а потом просто взять і не зрабіць. А вот так. А вот так жывуць у Іране, так жывуць у Расіі і ў іншых аўтарытарных краінах, потому што іх зусім іншы менталітэт. Яны, ну, іх няма панятку там нейкага гонару, годнасці. Яны сёння сказаў адно, заўтра взял, поступил по-іншаму. А все, потому что так. Просто потому что можем. Яны будуць падманваць заўсёды. Колькі б яны з табой не заключылі пагаднення, яны будуць падманваць. І зараз, здаецца, Дональд Трамп гэта зразумеў. Я вельмі спадзяюся, што ён это зразумеў назаўжды. А то вось у яго бывае такое, што ён зразумее штосьці вельмі ненадоўга. Вось ён сёння так, а заўтра зноў кучык у него переключилася, і ему уже зноў падаецца, што они нормальные ребята, потому что кто-то ему скажет, что не, мы снова готовы договориться, да, давайте. А потом бах, они зноў порушаць эту перемирие, потому что природа их не такая, природа гэтых людскіх істотаў, калі можна іх так назваць, вось як гэтыя аятолы, як Пуцін і ім падобная, яна такая. Яны не дамоваздольныя ў прынцыпе. І здаецца, Дональд Трамп на сваім там 80 нейкім гаду жыцця пачаў гэта разумець. Ідзем далей. У 9 ліпеня ўначы адбыўся выбух на поўначы Ірана на чыгуначнай лініі Тегеран-Мешхед. Вось тут гэта адбылося. Менавіта па гэтай лініі планавалася транспартаваць аплачаную групу людзей на пахавальную цырымонію Хаменеі у горадзе Мешхед. Але ёсць меркаванне, што гэта мог быць не амерыканскі удар, а дыверсія. Для нас жа важна, што менавіта па гэтай чыгунцы адбываецца, асабліва пасля таго, як заблакавалі марскія шляхі, пастаўка грузаў у Іран з Расіі і з Кітаю. А вось сам горад Мешхед 9 ліпеня, дзе праходзіла цырымонія пахавання Хаменеі, то бок ягоны трупак вазілі па ўсім Іране, а потым яшчэ ў Ірак павезлі ў рэфрыжэратары, каб все маглі жадаючыя яму пакланіцца. У гэтым горадзе ў Мешхедзе ўзброеныя людзі адкрылі агонь па супрацоўніках сілаў бяспекі, байцах падраздзялення Басідж. І забілі 2 чалавек, то бок нейкая паўстанцкая актыўнасць пачалася, як бачым у Іране. Я ўжо не буду пашыраць гэтае фота на ўвесь экран. YouTube такое не любіць, да і ўвогуле на трупакі глядзець, я думаю, мала задавальнення. Як мінімум 2 супрацоўнікі басіджаў загінулі. Басідж это як іхняе нешта сярэдняе між міліцыяй і цітушкамі. То бок гэта такія цітушкі фармалізаваныя ў дзяржаўныя брыгады, непрафесійныя карнікі.
І яшчэ некалькі, акрамя гэтых 2 загінулых, яшчэ некалькі атрымалі раненні. Цікава і, канешне, добра, што адбываецца варушняк паўстанцкага характару ў Іране. Парадуемся за іх. Ну і яшчэ з цікавай навіны ізраільскія лідары публічна сігналізуюць, што іхняя краіна гатовая нанесці удар па Іране ўжо ў 3-й раз. Цытата. «Цахал знаходзіцца ў стане высокай баявой гатоўнасці і гатовы аднавіць кампанію, вярнуць перавагу ў паветры і нанесці незалежны ізраільскі удар па Іране для ліквідацыі пагроз», заявіў міністр абароны Ізраіля Ісраэль Кац. «Калі нам давядзецца вярнуцца, мы вернемся з яшчэ большай сілай», дадаў ён. Прэм'ер-міністр Беньямін Нетаньяху пацвердзіў таксама ў чацвер, што кампанія Ізраіля супраць Ірана не скончаная. Заявіў, што Тэхерану не будзе дазволена мець ядзерную зброю незалежна ад любых пагадненняў, дасягнутых з Вашынгтонам. Ну і тут трэба заўважыць, што Ізраіль ад пачатку не быў вельмі задаволены вынікамі апошняй вайны з Іранам. Большасць грамадства ўспрынялі яе як паразу, што, на мой погляд, цалкам справядліва, бо калі браць у тыя умовы мірнай дамовы, якая была заключаная, тут перамогай з боку свабоднага свету і не пахне. Што будзе далей? Тут, канешне, вельмі цяжка прагназаваць, потому што шмат што залежыць ад штодзённай кан'юнктуры ў самім ЗША. З іншага боку, мы бачым, што Ізраіль гатовы дзейнічаць таксама самастойна. То бок, вот эти некаторыя радыкальныя мусульмане, так, там, рускамірцы таксама, яны любяць крычаць, што Ізраіль гэта марыянетка ЗША, што яны ім скажуць, то яны і будуць рабіць. Ну, это лухта поўная. Ізраіль дзейнічае на Бліжнім Усходзе самастойна, у них ёсць на гэта рэсурс, у іх ёсць на гэта сілы і самая галоўная палітычная воля. І далей я бачу альбо паўнамаштабную эскалацыю прямо зараз. Аб гэтым гаворыць якраз тое, што Ізраіль перадаў недавно Трампу інфармацыю выведавальную, што яны збіраюцца яго забіць, іранцы маю на ўвазе. Вось, дакладней не іранцы, правильно буду сказаць, рэжым аятолу збіраецца яго забіць. Мажліва, гэта такое шматхадовачка для того, каб падштурхнуць Трампа раздзелацца з рэжымам. А мажліва, сапраўды, як бы паверу цалкам у гэта. І з іншага боку, Трамп увесь час робіць супярэчлівыя заявы, сёння одно, заўтра другое, але ўсё ж такі галоўным, я думаю, весці рэк гэтай сітуацыі будзе Ізраіль. Калі яны вырашаць пачаць, Трамп іх падтрымае. З іншага боку, ёсць яшчэ такі варыянт, што працягнецца цягамоціна туды-сюды з гэтым пытаннем, ніякіх рашучых дзеянняў, ажно да выбараў у Кангрэс, якія будуць у лістападзе. Яшчэ важны фактар. Армузскі праліў, так, заблакаваны зараз Іранам, паступова губляе сваё стратэгічнае значэнне як козыр у барацьбе з Захадам. Трэба разумець, што фактычна усю сваю стратэгію супрацьстаяння Захаду, супрацьстаяння знешняму ворагу Іран пабудаваў вакол блакады Армузскага праліва. То бок зрабіць усім горш так, каб усе падумалі, а не, кошты на нафту растуць, эканоміка падае, ўсё дрэнна, давайте мы любымі коштамі скончым вайну з гэтым Іранам, каб ён не гадзіў больш усім. І ведаеце, гэта спрацавала. На кароткатэрміновым трэку гэта спрацавала. Як бачыце, ЗША падпісала супер невыгодную мірную дамову, але зараз все пашло наперакасяк, потому што Іран, понятно, не хацеў і не збіраўся выконваць свае далей абавязкі. Ён разблочыў, а потым пачаў просто атакаваць суды, которые там пачалі праходзіць. І вось важна, што это армузскі праліў, гэты козыр, ён пакрыху памяншае сваю значнасць для сітуацыі і перастае быць такім магутным козырам. Чаму? Таму што, як высвятляецца, просто дакладней не высвятляецца, дакладней усе сусветныя гульцы, экспарцёры нафты, яны пачалі прымаць мэтанакіраваныя захады для таго, каб гэтую сітуацыю пераадолець. Па-першае, трэба разумець, што на Армузскім праліве свет клінам не сышоўся. Так, гэта важная транспартная артэрыя, але ёсць таксама трубаправоды, якія дастаўляюць нафту спажыўцам, дакладней не пряма спажыўцам, а ў порты, з якіх яна ўжо разыходзіцца па ўсім свеце. Вось паглядзіце гэтую мапу, я тут чырвоненькім якраз адзначыў месцы, дзе знаходзяцца, куды прыводзяць веткі трубаправодаў з нафтаносных гэтых краінаў заліва, так, і адкуль яны могуць свабодна транспартаваць свае
сваю нафту, нафтапрадукты у абыход Армузскага праліва па-за зонаю дасягальнасці іранскіх ракет і беспілотнікаў. То бок гэта з аднаго боку Саудаўская Аравія, бачыце, ў Чырвоным моры порт, раз. Потым Турцыя у версія, бачыце, ў Міжземным моры, два, ідзе туда вятка нафтапровода. І ў Аманскім заліве, гэта зусім побач з Армузскім пралівам, таксама порт, у які вядзе адна галінка нафтапровода. Вось. І таксама ёсць яшчэ варыянт, глядзім на поўдзень уніз, так, это абыгнуць мыс Добрай Надзеі і даставляць грузы будь-якія, будь то нафта ці нешта іншае, даставляць грузы праз Афрыку, праз паўднёвае ўзбярэжжа Афрыкі. Гэта, канешне, падаўжае шлях, гэта робіць яго даражэйшым, аднак гэта дазваляе, прынамсі, ўнікнуць захопу таго судна рэжымам аятол. І ўвогуле праз Армузскі праліў паступала толькі 20% нафты. Вось, паглядзім, і многія хвалявалі, што для нас важна, што рост коштаў на нафту адразу дае прыбытак у кішэню Расіі. Ведаеце, тут такая класічная сітуацыя, калі адна і тая ж сітуацыя, адна і тая ж падзея, яна можа быць як добрай, так і дрэннай для нас, разумееце, гледзячы з якога боку паглядзець. І вось, калі гаворка ідзе пра нафту, глядзіце на графік. Вось. Глядзіце, это кошты на нафту там за апошні год з невялічкім. Калі пачалася 12-дзённая вайна, адбыўся рэзкі падскок. Вайна працягнулася, а нафта працягнула паціху падаць, хаця нестабільнасць нікуды не падзелася. Потым, бачыце, зноў жа я адзначу, аперацыя Epic Fury, пайшоў рэзкі падскок, потым маленькае плато, потым ізноў падскок, а потым, як толькі малейшая навіна пра замірэнне, адразу упала амаль да папярэдніх значэнняў. Ну і зноў потым вверх-вниз, і потым стабільна уніз. І зараз мы, вось, глядзіце, крайне правы бок графіка, знаходзімся там, дзе знаходзімся, і вы бачыце, што нейкага супер-мега ажыятажу не адбываецца. То бок, адбываецца што? Цэны стабілізуюцца, нават не гледзячы на тое, што сітуацыя у тым жа Іране застаецца нестабільнай. То бок, сябры, гэта ўсяго толькі 20% экспарта. Рынак – гэта рэч, якая арганізуе сама сябе. Рынак, чым долей будзе працягвацца нестабільнасць на вось такім вось узроўні, тым больш рынак будзе шукаць адаптацыйных механізмаў. Гэта і працягваць новыя веткі трубаправодаў, каб абыходзіць ад Армузскі праліў. Дарэчы, ужо апошнія дзесяцігоддзі гэту інфраструктуру Саудаўская Аравія выбудоўвае. Відаць, зразумелі, што канфлікт з Іранам непазбежны. Гэта і пошук новых шляхоў. Канешне, гэта прыведзе да ўздаражання, але это не будзе катастрафічнае ўздаражанне. Мы бачылі толькі што, вось пакажу яшчэ раз, што самы пік, ён быў вельмі недоўга. Это літаральна тыдзень-два, а потым яно ўсё роўна пайшло уніз, таму што самы вот это пікавыя значэнні, гэта паніка, гэта хутчэй не эканамічны момант, а псіхалагічны. Все думаюць, хутчэй накупіцца, раптам што, а раптам нічога не адбываецца. То бок далей все роўна устаканіваецца і прыходзіць к нейкай сваёй сярэдзіне. Кошты, калі і падвышаюцца, то нязначна. Таму я і кажу, што ёсць у нашай сітуацыі іншы плюс ад вайны з Іранам, які я бачу пераважае фактар росту кошту на нафты, які прыносіць грошы Расіі. Гэта той факт, што на бліжнім усходзе, на мяжы бліжняга ўсходу сярэдняй Азіі, так скажам, ліквідуецца галоўны саюзнік Расіі, галоўны знешнепалітычны памагаты, які можа параўняцца хіба толькі з Паўночнай Карэяй, так, у дапамозе Расіі у агрэсіі. Яны, я ўжо пералічваў, на адном са стрывам вырабілі, альбо паставілі, альбо па іх тэхналогіі былі вырабленыя Расіяй больш за 50 000 шахедаў, незлічоная колькасць снарадаў, вайсковай тэхнікі, ўсяго на свеце, толькі што людзей не пастаўлялі. А так гэта насамрэч вельмі важна і добра для нас, каб гэты рэжым быў знішчаны. Я ўжо не кажу пра іранскі народ, шмат пакутны, якія такія ахвяры прынёс за сваю свабоду, што у мяне асабіста за іх вельмі душа баліць. Таму ўсё ж такі я, хаця вось большасць каналаў, якія там чытаю, так, аналітыкі, яны толькі думаюць, хутчэй бы вайна з Іранам скончылася, хай бы ўсё супакоілася, не было ніякіх ні абстрэлаў,
абстрэлаў, нічога, каб упалі кошты на нафту, каб рашка не змагла зарабляць. Я лічу, што вось гэты, і бачна это па графіку, што этот эфект заробкаў маланкавых, ён вельмі недоўгі, ён незначны. А эфект таго, што будзе ліквідаваны галоўны расійскі геапалітычны хаўруснік, адзін з галоўных, так, а можа і галоўны, не ведаю, так, як паглядзець. Іран, і адзіны на бліжнім усходзе ўжо. Ён нашмат важнейшы, ён стратэгічна для нас больш важны. Таму, канешне, вельмі пажадаем Беньяміну Нетаньяху, Дональду Трампу паслядоўнасці ў іншых учынках, асабліва Дональду Трампу, які непрыгожа, прямо скажам, паступіў, паабяцаў іранцам дапамогу, а дапамога так і не была аказана ў той аб'ёме своечасова і ў тым аб'ёме, в які было патрэбна. Вось, па гэтым пункце ў мяне ўсё. Зараз паглядзім, што ў чаціку. Так, 22 чалавекі глядзіць. Вітаю ўсім, хто далучыўся. Калі ласка, не забывайцеся лайкнуць і расшарыць сярод сваіх сяброў наш падкаст. Так. А трубы дружбы расцягнуць мясцовыя. На дачы знойдзецца дзеля чаго-небудзь. Так, ну, по-моему, там эти трубы глубоко под землей, не так-то просто их будет растягнуть. Але, ну, хай так. Пишут, меня за видео не слышно. Так, а я под видео я и не говорил. Видео был гук, так задумано, коли я все правильно зразумел. Так. Гульна, як жа яны любяць фоткаць трупы і паказваць усім? Ну, я б сказаў, зараз все любяць все фоткаць. Это, наверное, агульная хвароба зараз людзей, калі ці то аварыя, ці то труп, ці то б'юць каго, адразу все дастаюць смартфоны. Я дагэтуль да гэтага прывыкнуць не магу. Так. Здарова, бывалы, можна на рускам, калі ласка. С павагай, конечно, да тебе, юзер-мастер ПА, але на русской не можно. Потому что мы белорусы, мы мусім прасоўваць сваё. І зараз 2026 год, 5-й год войны на знішчэнне Украіны. Вось, і мы не можам у такой сітуацыі дазволіць себе рабіць выгляд, што все нормально і руская мова для нас застаецца галоўнай мовай. Кожны чалавек, які за Украіну, я думаю, я упэўнены, мусіць пераходзіць на беларускую мову, калі ён беларус, ну і на украінскую, калі украінец. Ну, вось, это важно, это вельмі важна, столькі ўжо аб гэтым было сказана, чаму расійская мова мусіць знікаць з нашых гарызонтаў, з нашага штодзённага ўжытку, потому что мы не хочам быць заўтра наступнымі пасля Украіны, мы не хочам, каб сюды прыйшоў рускі мір з его забойствамі, з его здзекамі і садызмам. Таму мы будзем размаўляць па-беларуску. І дзякуй, што завіталі на наш стрым, але я ўсё ж таки параю вам, калі вы беларус, вы вучылі беларускую мову ў школе, ну, не складзе вялікіх праблем зразумець тое, што я кажу. А калі нейкае слова вам не зразумела, напішыце, калі ласка, ў чатик, вам все распавядуць. Вось. Так, мне сардэчкі шлюць масава, бачу. Дзякуй вялікі. І зараз я пачну вам расказваць пра асноўную тэму стрыма. Гэта жаданне Лукашэнкі замяніць беларусаў кімсьці, іншымі народамі. Але перад тым, як мы да гэтага перайдзем, 3 хвілінкі рэкламы. Напэўна, у кожнага з вас у жыцці бывалі моманты, калі боль, страх і адчай накатваюць з усіх бакоў, і становішча падаецца безвыходным. Быў такі перыяд у жыцці і ў мяне, і нават не адзін. Але з найбольшай сілай безлітаснасць лёсу я адчуў у гарадзенскай крытай, калі знаходзіўся ў тамтэйшых адзіночных камерах. Прайшоўшы праз гарадзенскую турму, я напісаў кнігу, якая так і называецца «Апавяданні з кішэняў. Гарадзенская крытая ў імёнах і тварах». У ёй я не проста распавёў аб тым, як я сядзеў, што там са мной адбывалася, але падзяліўся сваім досведам выжывання у бадай самых жорсткіх і суворых умовах майго жыцця. Я распавёў аб метадах псіхалагічнага ціску, якія выкарыстоўвае адміністрацыя гэтай установы. Распавёў аб тым, як я даваў рады таму псіхалагічнаму і фізічнаму тэрору ў гэтым жахлівым месцы, дзе пануе гвалт, а людзі паміраюць рэгулярна, літаральна на тваіх вачах. І ўсё, што напісана там, мае сябры, напісана не столькі для таго, каб мяне пашкадавалі ці ў чарговы раз распавесці, што такое беларуская турма, падаецца, усе ўжо аб гэтым ведаюць, а хутчэй для таго, каб, скарыстаўшыся маім досведам, вы змаглі пераадольваць цяжкасці і ў сваім жыцці, змагацца
перамагаць, а мажліва і ўбачыць штосьці ў сваім жыцці іншымі вачыма. Замовіць гэтую кнігу можна на маркетплейсе Камароўка у маёй інтэрнэт-краме Radix Lab, адрас якой вы зараз бачыце на экране. Альбо купіць у Вільні у кнігарні Кропка у Варшаве у цэнтры беларускай салідарнасці. Гледачы з Беларусі, калі вы хочаце прачытаць гэтую кнігу, вядома, на дадзены момант я не магу яе вам прыслаць, але вы можаце напісаць мне ў паведамленні канала, у маім тэлеграм-канале, і я вышлю вам электронную версію. Калі ласка, будьце побач і ніколі не губляйце надзеі, як не губляў яе я. Будзем разам. Ну што, паехалі зараз па тэме стрыма. Пачнем з кантэксту. Дадзеныя па нараджальнасці недавно былі апублікаваныя Белстатам, і дадзеныя, трэба сказаць, катастрафічныя. Вось. Сумарны каэфіцыент нараджальнасці ў Беларусі за апошнія гады ўпал з 1,534, то бок 1,5 дзіцёнка, у 2017 годзе да 1,026, то бок ледзь больш за аднаго чалавека у 2025 годзе. Дадзеныя па эміграцыі наступныя. Ад 0,5 да 1 мільёна людзей па розных дадзеных, па рознай інфармацыі з'ехала з Беларусі з пачатку 2020 года. А з 20 по 24 год беларусы, ну это калі браць дакладныя дадзеныя, атрымалі 981 679 дазволаў на жыхарства толькі ў краінах еўразвязу. Конечно, гэта не значыць, што у нас насельніцтва зменшылася на 981 тысячу чалавек. То бок частка людзей атрымала дазвол на жыхарства, а жыве ў Беларусі. Альбо з'ехала, ездзіць перыядычна, жыве то там, то сям. Альбо, не ведаю, памерлі, да, ўжо там за гэты час ужо 6 год прайшло, так? Але гэта цалкам слушная лічба, недзе між паўмільёнам і мільёнаў людзей пакінула Беларусь, пачынаючы з 2020 года. Адпаведна, перад Лукашэнкам стала вялікае пытанне. Так, секунду. Ага. Адпаведна, перад Лукашэнкам стала пытанне аб тым, як быць. Так? Как бы многія з гэтых людзей, пераважная большасць, гэта кваліфікаваныя працоўныя, якія ўносілі значны ўклад у беларускі ВУП, якія стваралі вялікі прыбытак, з якога браліся падаткі для дзяржаўнага бюджэту. Няма чалавечага рэсурса, няма кваліфікаваных, адукаваных працоўных, немажліва развіваць эканоміку. І Беларусь сутыкнулася з моцным крызісам працоўнай сілы, які працягваецца і ўзмацняецца па сённяшні дзень. То бок ён узмацняецца тымі фактарамі, што паўязджалі людзі маладыя фертыльнага ўзросту, а тыя, якія засталіся ў краіне, яны не хочуць болей нараджаць па абсалютна відавочных прычынах. Што з гэтым рабіць? І я калі пісаў у тэлеграм свой у 2020 годзе, хто памятае, я напісаў недзе ў верасні 2020 года такую рэч, што адбыўся незваротны пералом у нацыянальнай свядомасці беларусаў. Яны раз назаўжды сфармулявалі сваё палітычнае патрабаванне, ну, можа не раз назаўжды, ну на бліжэйшае дзесяцігоддзе дакладна, так, узняліся на ўзровень вышэй у разуменні сітуацыі, у якой яны жывуць, і народ сам змяніўся, корань стрыжня за некалькі тыдняў, жніўня, верасня, ён змяніўся, так, і гэты народ, яго Лукашенко ўжо не задавальняе, і не будзе задавальняць ужо ніколі, ні сёння, ні заўтра, ні паслязаўтра. Адпаведна, дылема. Альбо трэба Лукашэнку самому сыходзіць, альбо яму трэба фізічна знішчыць усіх, хто ім незадаволены, это то бок больш за палову беларусаў, альбо яму трэба знайсці нейкіх іншых беларусаў і замяніць існуючых новымі, тымі, якія ім будуць задаволены. Я гэта напісаў, вядома, ў жарт, што ну як ён знойдзе нейкіх іншых беларусаў. Ось тут якія ёсць, такія і ёсць. Але як бы это не выглядала жартам, ён вырашыў пайсці менавіта па гэтаму шляху і знайсці іншае насельніцтва,
якое будзе ім задаволенае. То бок гэта і прамоушн ябацькінга вось гэтага, да, это з аднаго боку прапаганда, але яна мае вельмі абмежаваны усплыў, таму што, як я ўжо казаў неаднаразова, не смог Лукашенка і лукашызм весь стварыць паўнавартаснай ідэалогіі, за якой хацелася б следаваць, за якую хацелася б жыць і дзеля якой паміраць. Ён пайшоў іншым шляхам. Ён пайшоў шляхам замены нелаяльнага насельніцтва лаяльным. І адсюль вось гэтыя пашлі прапановы. Спачатку у вясну 2026 года ён заявіў, што трэба завесці ў Беларусь 150 000 пакістанцаў, каб яны працавалі тут наўзамен тых беларусаў, якія з'ехалі. Зараз ужо гаворка пашла пра узбекаў. То, што вось, у нас не хапае спецыялістаў, асабліва на сяле. Я не ведаю, чаму на сяле акцэнтуецца, потому што, ну, можа, вот, вы ў сілу сваёй прафдэфармацыі, таму што не хапае якраз такі высокаадукаваных спецыялістаў галоўным чынам. У медычнай галіне, у адукацыі, у айцішцы. Ось. І яны патрэбныя. Это людзі, якія ствараюць прадукт з высокім дадатковым коштам. Ось. Зараз гаворка ўжо зашла пра узбекаў. То бок важна, што гэтая ідэя ў яго ў галаве прысутнічае, круціцца ўвесь час. Завесці аграмадную колькасць людзей замест гэтых збеглых свядомых, да, вот этих вот экстрэмістаў, которым не падабаецца, што ён вот ужо 32 гады ва ўладзе. Ах, вы такія? Ну і ладно, ну і тфу на вас. Я замест вас завезу пакістанцаў узбекаў, яны тут будуць працаваць, хваліць мяне, хадзіць на мітынгу за бацьку, махаць чырвона-зялёным сцяжком, і ўсім будуць задаволены. Ну і тут, конечно, на памяць прыходзіць, ёсць такая канспіралагічная тэорыя, это Great Replacement, так, вялікага замяшчэння, якую прыдумаў французскі публіцыст Жан Рено Габрыэль Камю, аб тым, што вось глобалісцкія эліты нібыта хочуць выціснуць карэннае насельніцтва, ну, ён это адносна заходняй Еўропы, выціснуць карэннае насельніцтва, замяніць яго арабамі і афрыканцамі. Вось такі мутны план. Для этого яны зрабілі нізкую нараджальнасць і для гэтага масава імпартуюць імігрантаў. Ну, конечно, мы не будем впадаць в эти там дурацкія расійскія тэорыі, так, і верыць у гэтую лухту, просто што я да чаго гэта прыплёў сюды, што такой дыскурс існуе ў заходняй думкі праварадыкальнай, што вось яны гавораць, што это ўсё робіцца наўмысна. Насамрэч, канешне, у выпадку Еўропы практычна звычайна, практычна заўсёды іміграцыя мае найперш эканамічнае карані. І нават тут, як я вам кажу, я думаю, у Лукашэнкі найперш у галаве эканамічнае карані, што не хочуць тут працаваць вось гэтыя вось беглыя экстрэмісты, то нам трэба іх кімсьці замяніць. Поэтому мы не будем зараз опускаться, казаць про тое, там, да нейкага расізму, ксенофобіі, казаць, што узбекі там нечым горшыя за нас, ці пакістанцы. Я асабіста сам за глобалізацыю, за адэкватную, нармальную глобалізацыю, потому што гэты працэс, ён усё роўна непазбежны. Ты падабаецца, он тебе не падабаецца, ты спыніць его не зможаш. То бок мы ўсе замкнёныя на адной прасторы, на адным шарыку, так? Мы ўсе будзем адзін з адным узаемадзейнічаць. Чым больш пашыраецца транспарт, сувязь, інфармацыя, гандаль і запыты людзей, так, там індустрыя тых жа падарожжаў, чым больш людзей атрымоўвае інтэрнэт, тым больш будзе здзяйсняцца ўзаемапранікненне культураў, тым больш адны будуць ездзіць да іншых. Міграцыя гэта непазбежная рэч у нашым жыцці, яна будзе адбывацца. Таму я, ў прынцыпе, нічога не маю таго, каб сюды прыязджалі Беларусь, прыязджалі людзі іншых культур, іншых народаў. Для нас важна што? Каб яны прытрымліваліся каштоўнасцяў, якія не супярэчаць нашым. То бок, як вы самі разумееце, пакістанец пакістанцу рознь, як і узбек узбеку, як і па вялікім рахунку і беларус беларус. Таму нас хвалюе, конечно, не то, што у гэтых людзей іншы колер скуры, ці нават не тое, што у іх іншая рэлігія. Нас хвалюе, каб у гэтых людзей былі каштоўнасці, якія не ўваходзяць у неперадольную супярэчнасць з нашымі каштоўнасцямі. Вось. Поэтому, але, конечно, ситуация выглядае досыць крынжова, тому что мы, Беларусь, як бы не вельмі гатовая для прыняцця такой колькасці людзей іншай культуры, і гэта будзе пакліча, ну, аб чым я яшчэ пазней буду казаць, пакліча за сабой пэўныя праблемы культурніцкага характару. Вось. Але
Тут трэба зразумець яшчэ чаму гэта трэба Лукашэнку. Як на каго ён глядзіць на гэтых мігрантаў, на гэтых там тэарэтычных пакістанцаў ці узбекаў. Трэба не думайце, што ён іх вельмі любіць і ад вялікай любові да іх ці там ад жадання ісламізаваць Беларусь ён сюды завозіць. Насамрэч ён ксенафоб яшчэ той, ён перш за ўсё глядзіць на сваю ўласную выгаду. То бок глядзіце Лукашенка, ён усе ягоныя дзеянні, што б ён не рабіў, усе ягоныя заявы трэба прапускаць праз адну і тую ж прызму. Гэта прызма ягонай надмэты, звышмэты, гэта захаванне улады. То бок все, што ён робіць, падпарадкавана гэтай звышмэце. І тут плюсы Лукашэнкі для завоза гэтага масавага мігрантаў яны абсалютна відавочныя. Па-першае, гэтыя людзі, якія тэарэтычна гэта там узбекі ці пакістанцы, якіх ён сюды завязе тысячамі, яны цалкам бяспраўныя. То бок у адрозненні ад карэннага грамадзяніна, які мае, ну прынамсі тэарэтычна права схадзіць на выбары, права там напісаць нейкую заяву чыноўнікам, права пайсці там качаць нейкія правы. З мігрантам все проста. Калі раптам што не так, ты его выштурхнуў адразу з краіны. Адразу выкінуў. Што і адбывалася з многімі мігрантамі, з многімі студэнтамі, якія сюды прыязджалі. Вось згадайце нават гісторыю гэтай дзяўчыны з Ірана, якая тут вучылася, а потым пачала пісаць каментары ў інтэрнэце супраць рэжыму аятолаў. Што з ёй зрабілі? Пратрымалі месяц на акрэсціна, потым выкінулі з краіны, дэпартавалі. Вось. А з мігрантамі проста, то бок гэта не карэннае насельніцтва, но тут не мае ўвогуле ніякіх правоў, і таму яно, разумеючы гэта, яно не будзе ніякіх правоў і тут і дабівацца, дамагацца. Паглядзіце там на тыя ж натоўпы тысячы і тысячы узбекаў, таджыкаў і іншых у Маскве. Ось, як з імі абыходзяцца, як іх бясконца кідаюць на грошы, як іх эксплуатуюць, яны нічога не робяць, потому што они там бяспраўныя. Ну і па-другое, другі плюс для Лукашэнкі менавіта ў завозе мігрантаў у параўнанні з свядомымі мінчанамі, так, якіх ён так ненавідзіць, это тое, што мігранты будуць лёгка кантраляваныя з аднаго боку праз легальныя прававыя механізмы, так, праз ментоў, пашпартны стол. То, што я ўжо сказаў, гэта і калі што на акрэсціна, калі што дэпартацыя, а па-другое, праз нефармальных лідараў дыяспары. Гэта такі накірунак Губазіка, ён как бы заўсёды выдзяляе вось гэтых лідараў будь-якіх нацыянальных дыяспар у краіне і адразу іх цісне на прадмет супрацоўніцтва. Супрацоўніцтва, каб хадзілі, данасілі, стучалі, аказвалі ўплыў у неабходным накірунку. Калі ты не згаджаешся, то цябе саджаюць альбо ў турму, альбо саджаюць у акрэсціны, ты там месяцамі, гадамі чакаеш дэпартацыі. Вось адзін там лідар азербайджанскай дыяспары так быў папаў у 17-18 годзе. Добра ледзь не год прасидзеў там на этом акрэсціна, тому што не хацеў з Губазікам супрацоўнічаць да таго часу, пакуль не пасадзілі побач з ім Паўла Северынца. І тады ён Северынец выйшаў, і за справу ўзяліся праваабаронцы, і сітуацыя для яго разрулілася. Мінус ёсць для Лукашэнкі таксама і мінусы ў гэтай сітуацыі, то бок у масавым завозе мігрантаў, гэта мажлівая незадаволенасць насельніцтвам. Так як беларусы ў большасці сваём ксенафобныя, я ведаю, хтосьці будзе са мной спрачацца, аднак я ў гэтым перакананы, так, то бок гэта яшчэ невялічкая праслойка такіх больш касмапалітычных, адукаваных беларусаў, да, там мінчан, якія паездзілі па Еўропе, пабачылі людзей розных колераў скуры, так яны спакойна ставяцца да мусульман, да чорнаскурых, да азіятаў, яшчэ кагось. А вось, на жаль, большая частка беларусаў, асабліва хто глубінцы, яны ўсё ж такі ксенафобы. То бок, калі з адным мурынам на вуліцы яны яшчэ гатовыя мірыцца, калі вось у вёску прыедзе хаця б 10 пакістанцаў, давайце проста эксперымент паставіць, вёску, в якую так заклікае іх Лукашенко, адразу пабачыце, што з нашых беларусаў папруць, на жаль, не самыя лепшыя іхнія якасці. Ну і Лукашенко, відаць, гатовы з гэтым мірыцца. Гатовы мірыцца з мажлівымі культурнага кшталту цёркамі, некаторай незадаволенасцю насельніцтва толькі дзеля таго, каб кампенсаваць, заткнуць вось гэтую дыру, якая з'явілася пасля 2020 года пры ад'ездзе 500 тысяч і больш нашых суайчыннікаў. Вось. Зараз у Беларусі жыве 1500 узбекаў і 364 пакістанца на вясну 26 года дадзеная. Што, конечно, мізэрная колькасць.
не цікава, што 364 пакістанцы жывуць, гэта праз год пасля заявы Лукашэнкі аб тым, што мы прывезём 150 тысяч чалавек. Ну вось я і прывёз 150 тысяч. І я думаю, што гэта ідэя, падсумоўваючы, для чаго я гэта пачаў размову, што гэтая ідэя не ўзлеціць. То бок не будзе ані натоўпаў там дзясяткаў тысяч узбекаў у нас, ані дзясяткаў тысяч пакістанцаў. Чаму? Таму што, ведаеце, мы ўсё ж такі жывём у глобальным свеце, як бы не працавалі рэгуляторныя механізмы дзяржавы, пратэкцыянізм і вось такія самадурствы аўтарытарных лідараў, ўсё ж такі мы жывём у рынкавым свеце больш-менш, і рынак працоўнай сілы, хоць з нейкімі абмежаваннямі, ён дзейнічае разам з рынкавымі законамі. Адкажыце самі сабе на пытанне, калі яны да гэтага не паехалі ў Беларусь, чаго раптам яны паедуць зараз? Людзі едуць заўсёды за спалучэннем цана-якасць. І калі нейкая краіна па гэтаму спалучэнню цана-якасць не адпавядае, так яны туды проста не паедуць. У выпадку пакістанца яму нашмат прасцей паехаць в Брытанію, дзе яго дыяспара грамадная, дзе яго гарантаваныя правы, дзе яго заробак значна вышэйшы, чым паехаць у Беларусь. Плюсы беларусі, конечно, тоже ёсць. Там, плюс, я могу прыгадаць толькі адзін. Это тое, што тут Беларусі адносна бяспечна. Так, сапраўды, тут няма ні пагромаў, максімум побытавай ксенафобіі сутыкнешся. Але на гэтым і ўсё. Мінусаў, вот я стараюся глядзець на сітуацыю вачыма пакістанца-эмігранта. Па-першае, карявая арганізацыя. Это бюракраты. Туды не так проста паехаць. Па-другое, і аб гэтым, дарэчы, скардзіліся самі пакістанцы, якія хацелі паехаць у Беларусь. Па-другое, гэта адсутнасць тут будь-якой дыяспары. А заўсёды беларусы, якія глядзяць зараз мяне з-за-межа, не дадуць схлусіць, што калі ты прыязджаеш у краіну са сваёй вялікай дыяспарай, тебе нашмат прасцей жыць, інтэгравацца і ўвогуле сябе пачуваць там, правильно? Таму это важны фактор. Беларусі няма пакістанскай дыяспары такой істотнай, куды б ты прыехаў, тебе адразу ахінулі сваім клопатам і падтрымкай. А ў Брытаніі, я думаю, самі разумееце, як і ў любой еўрапейскай краіне, ніякіх легальных правоў у цябе. То бок краіна заходняй дэмакраты — гэта краіна заходняй дэмакратыі. Калі ты там вступіў у канфлікт з законам, судовая сістэма, калі ты правы, па законе ты правы, то твои правы будуць абаронены. У Беларусі малейшае ты штосьці раскрыў рот ці вякнуў штосьці на дзяржаву, як з іранкай адбылося, нават не на беларускую, а нават як апынулася і на іранскую, так? Все, адразу з табой пачынаюць здарацца вельмі кепскія рэчы. Сярэдні заробак у Пакістане ў тым жа $294, а Беларусі блізу $800, то бок амаль у 3 разы розніца. Аднак, калі ты мігрант, па-першае, кошты адрозніваюцца, правда? Па-другое, калі ты мігрант, то тебе трэба плаціць за жытло. У сябе на радзіме ты можаш жыць з бацькамі, так, тут ты не можаш жыць з бацькамі. Па-другое, не забывайцеся, што вялікі адсотак гэтых грошаў ідзе перасылаецца родным, то бок ты тут не будзеш кайфаваць, яны грошы ты робяць грашовыя пераводы, дапамагаюць сваім сем'ям. І, канешне, моўны бар'ер. Вось это я зноў жа працягваючы глядзець на сітуацыю вачыма патэнцыйнага пакістанскага эмігранта. Пакістанцы вывучаюць у школах ангельскую мову, расійскую там ніхто не вучыць, беларускую пагатоў. Таму факт у тым, што большасць пакістанцаў ці тых жа узбекаў, калі сюды паедуць, яны будуць разглядаць нашу краіну хутчэй як трамплін для далейшага падарожжа, легальнага ці нелегальнага, у Еўропу, а не як стала месца жыхарства. Не тыя умовы, не тая прапазіцыя, не тая прапанова рыначная, каб тут да нас паехала такая колькасць людзей. Таму, если кагосьці это хвалявала, выдахніце, калі ласка, не 150 тысяч пакістанцаў, не 50 тысяч узбекаў, ці колькі нават не 10, да нас не прыедзе ў бліжэйшы час. Гэта, я лічу, Лукашенко хутчэй прагаворвае свае мары, свае жаданні, ён рады быў бы замясціць гэтых беларусаў з'ехаўшых, але гэта яго не расце, таму што законы рынка працуюць супраць яго. Дзякуй вялікі, што паслухалі. 29 чалавек нас глядзіць. Сябры, перад тым, як я вам пачну чытаць чацік, адказваць на вашыя пытанні, каментаваць, што вы сказалі, вельмі прашу. Я працую для вас, для Беларусі, і мне вельмі патрэбная ваша падтрымка. Каб нашыя словы чулі больш людзей, каб я мог ствараць больш контента. Дарэчы, пачаў апошнім часам піліць кароткія відэа, якія патрабуюць ад мяне алгарытмы. На жаль, прыходзіцца пад іхняе жаданне падстраивацца, і яны не кепска залетаюць. Сёння зранку запіліў відэа
Чаму мы всего на 1,5 хвіліны, чаму мы з расійцамі не адзін народ, калі ласка, толькі ў інсце ўжо 4000 праглядаў сабрала. Бо гэта ў разы болей, чым все мои любыя стрымы, любыя мае відэа на Ютубе. Людзі гэта глядзяць, алгарытмы гэта прасоўваюць. Яшчэ шмат чаго я мог бы зрабіць болей і болей і болей для Беларусі, для прасоўвання нашай справы. Для этого трэба, сябры, фінансы, нікуды не падзенешся. Закон рынка, про які я казаў толькі што. Таму, калі ласка, у каго ёсць такая мажлівасць, Patreon, в апісанні крыптагаманцы, PayPal, Кофі, усё што заўгодна. Лепей за ўсё рабіцеся сталымі патронамі, супорцерамі. 5 евро на месяц, 10 евро на месяц. Хто як можа, рабіце падпіску, і вы мне вельмі, вельмі тым самым дапаможаце. Я грамадны дзякую тым, хто ўжо шле мне грошы, ўжо дапамагае. Я не буду нікога, вядома, называць, але вось апошняга данацера, у якога прозвішча на В пачынаецца. Аграмадны яму дзякуй. Вось, вельмі дапамог. І не забудзьцеся гэта зрабіць, калі у вас ёсць такая мажлівасць. А зараз вашае пытанне. Так. Хай сыходзяць і людзі павернуцца. Беларусь будзе ок, а Лукашенко просто стары дзед. Гагуліна. Ну так, вядома, я тоже думаю, што людзі вернуцца, але калі глядзець справдзе ў вочы, то не ўсе. Ось, многія беларусы за 6 год тут ужо інтэграваліся, тут ужо ім все клас, вернецца, ну, значны адсотак, все роўна гэта будзе шмат, гэта будзе не 1 десятак тысяч людзей, скажем так, вернецца, ўжо з досведам, пажыўшых па разных краінах, яны іх будзе што прыўнесці ў новую Беларусь. Прикольно будзе, піша Гагуліна, калі узбекі і пакістанцы таксама выйдуць на вуліцы, пачнуць патрабаваць дэмакраты. Ну, не ведаю, было б, конечно, прикольно, але калі мажлівыя такія акцыі, яны хутчэй будуць па эканамічных прычынах. Вось па эканамічных прычынах, калі ім не будуць плаціць, дзесьці кінуць, яны могуць падняцца. І прэцэдэнты такія былі, і ў Беларусі былі ў 2010 ці 2012, недзе так. Кітайцы выйшлі, калі ім грошы не плацілі доўгі час. Грыша Шарапаў піша. Я ў Ереване шмат сутыкаўся ў тым ліку з узбекамі, з пакістанцамі. Іхні погляд на жыццё і каштоўнасці вельмі іншыя, чым беларусаў. Тыя ж узбекі наогул не разумеюць, што за дэмакратыя і навошта. Так, ёсць такі нюанс, потому што ў іх яе ніколі не было, але зноў жа розныя людзі ёсць і там. Ёсць адукаваны слой, праслойка людзей, якія ўсё ж таки, ну, это гарадскі сярэдні клас, якія, конечно, да нас нашмат бліжэй. Вось у мяне в універы вучыўся чувак, які там шмат год пражыў у Узбекістане. Он не карэнны узбек, правда, но он там шмат год пражыў. І так я з вами, ну, згоден, што, канешне, каштоўнасці адрозніваюцца, і хацелася б, каб нас ездзілі людзі хутчэй бліжэйшых да нас, як бы, каштоўнасцяў. Ну, ось, а не там з кішлакоў нейкія чувакі, нічога не маю супраць кішлакоў, але, ну, рэальна, калі гэтых людзей прыедзе сюды шмат, могуць узнікнуць праблемы, таму што яны разумеюць жыццё часта зусім па-іншаму, чым мы. Как бы, добра, калі гэтыя людзі будуць прыязджаць сюды, будуць неяк асімілявацца, прымаць дакладней інтэгравацца, прымаць нашыя каштоўнасці, беларусець, ось. Але я не думаю, што ў планы улады уваходзіць іхняе абеларусенне. Вось калі б былі прям мэтанакіраваныя праграмы інтэграцыі мігрантаў, я быў бы яшчэ ў 2 разы болей за катой мігрантаў. А так, да, я з вами згодзен тут шмат у чым. Ну вось, Роу з кракадзіламі піша, сярэдні заробак ва Узбекістане каля 500 УЕ. У Беларусь ім няма сэнсу ехаць. Ну вось, калі ласка. Гагуліна, беларусы ксенафобы, гэта факт. На жаль, сярод тых, хто з'ехаў у дэмакратычныя страны. Так, ёсць, я тут ужо таксама гэта заўважаў. Ну, бачыце, беларуса з лукашызма выцягнуць лёгка з лукашыцкага рэжыма, а лукашысцкі рэжым з беларуса, на жаль, не заўсёды. Так, я, здаецца, ўсё сказаў, што хацеў. Пытанняў больш няма. Сябры, вялікі дзякуй, што мяне паслухалі, вялікі дзякуй, што прыйшлі на стрым. Я вельмі рады, што я магу рабіць гэтую справу для вас сёння. Вось я зараз рыхтаваўся да скрыма, бахну яшчэ кавы перад гэтым, і так у мяне настрой падняўся, думаю, господи, якое шчасце, што я зноўку з вами гляжу гэтую камеру, магу з вами стасавацца, размаўляць, казаць, што я думаю, адказваць на вашыя пытанні, вы каментуеце тое, што я кажу. І гэта так цудоўна, што мы можам з вами размаўляць, што вы працягваеце прыходзіць.
на мае стрымы. Для мяне эта новасць прям вельмі моцна грэе сэрца. Я хацеў бы гэтае пачуцце перадаць вам, каб вы разумелі, што ўсё ў нас абавязкова будзе добра, запасаліся цярпеннем, таму што цяжкія часы наперадзе, сумневу ў гэтым няма ніякіх. Запасаліся цярпеннем, адсекалі ўсё непатрэбнае, ўсё лішняе, што прыходзіць у нашае жыццё, на жаль, з інтэрнэтам, все это сваркі, бруд, нейкія срачы беларусаў між сабой, все это нам не патрэбна, нам патрэбна канцэнтравацца на тым, што галоўнае, а галоўнае у нас, сябры, унутры. Гэта любоў да бліжняга, гэта павага, гэта імкненне рабіцца лепшым кожны дзень свайго жыцця. Таму, сябры, давайте умацоўваць гэтыя ўсе пачуцці, гэтыя ўсе рэчы, якія ў нас Бог заклаў, давайте умацоўваць давер адзін з адным, і так мы абавязкова пабудуем тую Беларусь, да якой мы ўсе імкнемся. Гэта штодзённая праца, гэта штодзённая рэч, якую нам трэба рабіць, сябры, і я жадаю вам усім, каб мы на гэтым шляху зазналі поспех як мага хутчэй, а я буду рабіць з вашай дапамогай для гэтага ўсё, што ў маіх сілах. Дзякую вам яшчэ раз, што прыйшлі. Все будзе добра. Пабачымся праз тыдзень.